просто едешь перед собой, коли не забили, ну, счастье. Это как бы учоба на практике. И мы взяли просто бабла, кольки было, сняли все с карток и полетели в Турцию. З того, що видно, это ще не все. 3 дні пили, а може 5. И они кажут, слушайте, вы хотели там поздымать войну, так у нас тут на усходе Турции есть война. Блін, а ти хто? И это Моторола. Спочатку був білорусом кепська, полакам був кепська. Когда я прилетел первый раз у Минск, я сказал, что все, я сюда переезжаю, Один шанец на 100 годов. дамо тебе номер у готелі, кіровця з машиною, і будеш тут просто робити кіно. Мяне, як заўсёды завуць Януш Гаврылук, гэта канал Белсат-Дог. Маім госцем будзе Сергей Марчык, аператар, рэжысёр, прадзюсар, які кіно пачаў займацца ўжо ў Польшчы. Сергей аб'ездзіў большасць ваенных канфліктаў і рэвалюцый апошняга часу, між іншым Сырія, Венесуэл, турэцкі Курдыстан, Афганістан і, канешне, вядома, Беларусь. Запрашаю, будзе цікава. Сергей Марчыk, tak? Kiedy każesz takie proзвище w Warszawie, w takim kina tela się rodzi, każdy każe Marczyk, firma, operator, producer, wojenny korespondent i все просто. No, u ciebie jakby jest niejaka taka pozycja u tym kinoczna, telewizyjna się rodzi. Была вельмі довгая дорога. Такая праз вялікую колькасць куткоў. Я пачынаў сваю працу. Я вучыўся на юрфаку, на міжнародным праве. Ale гэта ў Польшчы ўжо, так? І таксама ў Беларусі на пачатку. Я спачатку вучыўся ў Беларусі, пазней вучыўся у ЕГУ недоўгі момант. Пазней вучыўся ў Варшаўскім універсітэце. Скончыў Варшаўскі універсітэт па спецыялізацыі міжнароднае права, роля Рады бяспекі ОНЗ ва ўтрыманні міжнароднага пакою і бяспекі. Неяк так, калі перакласці на беларускі. І якби гэты юрфак мне вельмі падабалася моя праца там у праваабарончых арганізацыях. Я займаўся правамі чалавека, нейкімі там праектамі па адукацыі. Але журналістика, яна была больш прывабная. Ну, і натуральна, калі ты там увесь час штосьці цябе цягне, ну, у выніку да гэтага даходзіш. Я пачаў працаваць як журналіст. Спачатку на Еўрарадыё, пазней на Белсаце. Але Белсат у сваю, якби агульна, журналістика на Белсаце, журналістика на Еўрарадыё заўжды моцна абмяжоўвала аўдыторыю, толькі беларускай аўдыторыі. Бо мне былі такія, мне цікавілі тэмы міжнародныя, так як моя спецыялізацыя міжнароднае права. Мне больш заўжды была цікавая геапалітыка, больш была цікавая такая міжнародная журналістыка, але сапраўды такая дарагая, цікавая міжнародная журналістыка. Ну і натуральна, калі ты абмежаваны толькі адным-двума сродкамі масавай інфармацыі, то ты не можаш аж так далёка пайсці, ну бо з натуральных лагічных прычынаў ты не ўсё можаш зрабіць. Перадусім бюджэты абмяжоўваюць. Я пачаў шукаць нейкія формы, як бы можна было выйсці на шырэйшую аўдыторыю. А каб выйсці на шырэйшую аўдыторыю, то мусіш пачаць працаваць на шырэйшы рынок. Ну, то бок, як мінімум на польскі, а моя мэта была на міжнародны працаваць. Ну і пакрысе дайшоў да думкі, што спачатку трэба было выйсці з гэтага журналісцкага кола працы, ну бо пакуль ты журналіст і ты мусіш з'яўляцца ў камеры і пісаць у нейкім там на нейкай мове, якая не родная для цябе, то ты заўжды будзеш крыху горшы, чым тыя людзі, якія пішуць на сваёй уласнай мове. Ну, ты не native speaker па-ангельску, ты не альбо па-польску, то бок ты заўжды будзеш пісаць крыху горш, чым паляк альбо брытанец. І гэта мяне прывяло да таго, што я паступова пачаў працаваць больш у кірунку аператарскай працы, а пазней у кірунку прадзюсарскай працы. Бо там ты не маеш ніякіх нацыянальных абмежаванняў. Мова гэта не праблема для цябе, а хутчэй плюс. Бо я зрабіў агромную колькасць праектаў па ўсім свеце.
падарожнічаючы з нейкімі міжнароднымі каналамі, з польскімі каналамі, там Азія, Усход, Бліжні Усход, вялікая колькасць арабскіх краінаў, дзе ў суме тое, што я ведаю расійскі, ангельскі, расійскі і польскі, яно давала такі табе заўжды нейкі дадатковы плюс у параўнанні да іншых аператараў. Таму як аператар я шмат падарожнічаў, як прадзюсар я шмат падарожнічаў і пакрысе зрабіў такую пазіцыю, пра якую ты кажаш. То бок раблю фільмы для розных еўрапейскіх і польскіх тэлеканалаў. Цяпер в асноўным фільмы, хутчэй доўгія формы, 54 хвіліны і ўсё, што больш. No tak, ale kali ja nie pomyliłem, kali jakby sama żurnalistyka nawinął, z jaką ty pracował na Biosacie, ciebie zaczęła mnie żałować, potem ty tak samo i montażem krychu zajmowałeś, jakby ty cały dorogu jakby przeszedł, tak. Монтаж быў таксама. Па дарозе я займаўся яшчэ і монтажом. Некалькі апошніх гадоў на Белсаце мне было цікава сам механізм зразумець. Бо гэта вельмі адукацыйная справа для аператара. Калі ты здымаеш, а пазней монтуеш, альбо монтуеш чыйсьці здымкі, ты вельмі шмат глядзіш. Ты глядзіш, якім чынам твае кадры можна укладаць, і пазней ты нашмат прасцей табе здымаць гэтыя кадры. Лягчэйшая праца аператарам пасля працы монтажыста. Таму так, некалькі гадоў я таксама монтаваў. Гэта не была моя галоўная праца, але час ад часу нейкую там частку праектаў я монтаваў. I przyszedł 2014 rok, w Ukrainie był Majdan i ty pojechał jak korespondent i operator i to byli zdjęki reportaży dla Bielsatu, tak? Про dzieje na Ukrainie. I ty tam u pierwszym, kiedy ja dobra pamiętam, sustrzał się z żorskimi protestami, no można сказать, z taką wojną już, tak? Відаць, што не зусім упершыню, бо, па-першае, я ўсё ж такі сваё дзяцінства правёў значную частку яго правёў у Беларусі, і пратэсты гэта для мяне была вельмі натуральная з'ява. І гэтыя пратэсты, якія я быў у маладым фронце там у пачатку 2000-х, то бок ты ведаеш, як гэтая з'ява працуе, як працуе пратэст, хто, каго, калі, як, куды бегчы, дзе не трэба бегчы, ты ўсё гэта разумееш. Таму калі ва ўкраіне пачаўся Майдан, для мяне гэта не было нейкая там надзвычайная з'ява, незразумелая з'ява. Я ўжо ведаў, як працуе сам пратэст, што там можна рабіць, чаго не можна, куды можна пайсці, дзе лепей не ісці. Але маеш рацыю, што для мяне Майдан украінскі быў такой альма-матер, такой агрэсіўнай, пратэснай, а пазней і ваеннай з'ёмкі, ваенных здымкаў. Таму што шмат рэчаў я там пачаў разумець, шмат рэчаў пазней перанеслося на мае ваенныя здымкі, бо пазней шмат гадоў здымаў вайну ў розных краінах і заўжды кажу, што я гэтаму навучыўся, ў прынцыпе, на Майдане. Okej, a ja się jeszcze больше rozumiał. Znaczy prosto, do przyjazdu w Polsce ty był aktywnym działaczem Białorusi, każesz, Małody Front i tak dalej, a potem ty przyjeżdżasz u Polskę i ty masz jak dla ciebie krychu skuteczną, nudną pracę żurnalista. I ciebie to tak samo może trochę obniżowo, nie chapało adrenaliny, zdarająca Majdan, ty jedziesz i ty znowu jak ryba ў вадзе, штось такое. Можна так сказаць. Я б нават больш сказаў, што мой сыход з юрыспрудэнцыі у бок журналістыкі гэта быў першы пошук адреналіна і ўвогуле нейкага экшэна, бо я перабраўся з Беларусі в Варшаву, юрфак, все гэтыя
хлопці у піджачках і Ja tak і się гальштуках. tak samo ciebie подумав, Видиш, що на хлопець. Білсаті я мусив опранати Так. піджак і гальштук, бо такі були правила. Так. Коли ти журналіст, з'являєшся перед камерою, ти мусиш виглядати. Але раніше я вчився в університеті, де вчаться діти там, юристів, прокурорів, всяка мажорна молодь, і ти мусив так само так виглядати. І мені це було не до сподоби, і я почав покриху сходити у бок журналістики. Ну, а коли вже відбувся Майдан, якби Майдан для мене визначив керунок моїх наступних там 20 років, ну не 20, добре, 10 років, а думаю, 20 може бути. Коли відбувся Майдан, він визначив керунок моїх наступних 10 років розвиття, бо з Майдану я зрозумів, що це керунок, в яким я мушу рушити, тобто протести, війна. Якби це затягнуло нас тоді, молодих журналістів, вельми моцно. У нас було шмат пригод, реанімація в Черкасах і неякі там... Там побили тебе, так? Так. Неякі там пригоди пізніше вже на Донбасі зустрілися з Моторолом. У такої, А який це год? 2014, здається. А то розкажи, коли ти про Моторолу, то розкажи конкретно, як це Ми було. працювали з моїм сябром Юром у вёсцы, десь поміж Славянском і Ізюмом. Там були сепаратисти. Ми заїхали туди випадково абсолютно. Ну і почався обстріл. Обстріл з боку українського війська по сепаратистських позиціях. А тоді ще не було так. Тепер ти не можеш проїхати у певні частки, там тут акредитація, там акредитація потрібна. Тоді просто був хаос. Ніхто не відав, як і куди можна їхати. Ти просто їдеш перед собою, коли не забили, ну, щастя. І ми вот так вот заїхали в некий чекпоінт такий сепарів. Без ніяких паперів. Але знакований прес. Ну, якби ми сказали, що ми прес. У нас, мені подається, що могло навіть не бути камізелек кулеотпорних. А може і були, не пам'ятаю навіть. Але ми трапили на некий там чекпоінт, і почався обстріл. І ми сховалися разом з цими сепарами, сховалися у некий там підвал. Ну і сидимо, чекаємо, поки це все скончиться, поки обстріл скончиться, не ведаємо, чи наша машина жива, чи не жива ввогуле, як ми оттуда виберемося. Але вони так доволі ветливі до нас були. Ми, звісно, не розмовляли з ними зашмат, не оповідали, що ми працюємо для польського телебачення, для Белсату. Ми так казали, що ну, тут приїхали поздиматися. Так, як видиш, такого дурачка включили і так, що-то там здимаємо. І вони кажуть, о, приїде наш там начальник, і він вас покатає, тут покаже, що тут, да, що тут навколо відбувається. І приїжджає там через який час чувак з бородою, пострижений, таким, некая такой тереновой машиной, некая такая 4х4 джипик, разбитые в окна в угле, все простреленная машина. Он каже, давайте заскокивайте, зараз поеду покатаемся. Ми такі, ну добре, ну давай. І ми сідаємо до його, їдемо, і він каже, тільки пригніться, бо тут снайпера повсюди, можуть вас підстрелити. Ми такі, ну добре. І ми сховалися, і він там нас щось покатав, пізніше ми зробили з ним інтерв'ю. І так, ну, не було гэта вельмі прыемнае ўражанне ад працы з ім. Ну і пасля гэтых пакатушак нам трэба было зрабіць стендап. І Юра робіць стендап, там, ну, вядома, мы ўсе на нервах. Ну і там робім некалькі дубляў гэтага стендапу. І гэта Моторола. А ён стаяў даволі далёка, не чуў, што там адбываецца, што ў нас у стендапе, пра што гаворка. Ён стаяў вельмі далёка в суме ад нас. Але ён заўважыў, што мы ходзім туды-сюды, бо некалькі разоў пачыналі гэты стендап, туды-сюды. І ён у выніку кажа, давайте, ходзіце сюды, я хочу паглядзець, што вы там наздымалі. І мы так, ну все, просто зараз ён даведаецца, што... А Юра кажа, мы там, журналісты Белсату, вядзем свой рэпартаж там з сепаратыстскіх тэрыторыяў, якія захапілі там штосьці. Я думаю, блядь, ну добре, что придумать? А на счастье, тогда были камеры Canon
5D Mark II. Це була камера, якою ми всі, здається, хто займався операторською працею, всі на неї попрацювали. І там був такий бат, що там було потрібне спеціальне програмування, щоб можна було послухати гук. І коли це програмування не активізувати, то гуку не було. Ну і ми вже йдемо до його, я вириваю навушники, достаю батарею, укладаю її ще раз, щоб камера зресетувалася. І вона ресетується, і коли ми доходимо, він каже, давай, показуй, що ви відзняли. І я розумію, що в принципі він вже нічого не почув. А це було найважливіше, щоб він не почув, про що розмова. Бо те, що він там побачить, хер з ним. От те, що він там мог би почути, це зробило б для нас велику проблему. Ну і він там глядить і каже, а де гук? Я кажу, ну камера така, гуку нема, тільки там дома, може бути, там на комп'ютері ми зможемо. А, добре, хер з вами, піздуйте. Ну і відпустив. І така була зустріча з Моторолом. Пізніше я вже зрозумів, хто це був, про що це було, і ввогуле, що це за чоловік. Але тоді, коли ми не ведали ще, хто це такий, це нам в сумі допомогло у всій цій ситуації, бо не ведаючи, хто це такий, ти якби не так моцно реагуєш на те, що може з тобою здаритися. Słuchaj, to все, що розказуєш, це якби вчоба на практиці ніякій, так? Так. Але я gdzieś прочитав, що ти gdzieś починав, принаймні, науку у кіношколах просто. Так, пізніше я, в принципі, одразу після Ні. Вот это весь час, коли я был на Майдане, и вот этот год, коли отбылся Майдан, я учился в такой школе, Академия мультиарт в Кракове, киношкола. И я там кожен місяць треба було на одну сесію приїхати. Я вчився, але пізніше ми разом з Юрою, зрештою, так само у некий там черговий приїзд на Майдан, ми трапили в засаду в Черкасах. Я трапив в реанімацію, Юра з сотрясением мозга у поліцію. І там була ціла операція по нашому вивозі з Черкасов. І дякуючи Агнєшці Ромашевській, директорці Білсата, ця операція отрималася, і нас вивезли оттуль. Я мав тоді там, не ведаю, 20-30 швов на голові, розбита голова, там некие синяки на всім тілі. І коли ми повернулися вже у Польщу, то я зрозумів, що якби школа добра, але треба вертатися, треба полічитися, залізати рани, повертатися в Україну. І так зробив. Я полічився, залізав рани і вернувся. І коли я вернувся, то вже був початок війни, бо це були перші дні, коли в Украину, у Крым вошли российские войски, и мы уже поехали в Крым. И это 14 так само. Так, это был соковид 2014 года, когда мы туда трапили. Это была так само экстремальная поездка. Когда мы въезжали, хлопцы поехали тягником, бо мы ведали, что тягником еще пускают людей у Крым. А я поехал арендованным у Киеве аутом, и меня там поклали на асфальт, розтягнули місцеві козаки. Але мені так вийшло, що пізніше ми викупили путівку у санаторій Сакі. Я сказав, що у мене астма, і пустіть мене, хлопці, бо мені треба полечитися. А ми викупили день перед... Ці викупили, ці зарезервували, вже не пам'ятаю, але сказав, що мені треба у санаторій, пустіть мене, хлопці. І після довгих дискусій не пустили. А у гэты увесь час, пакуль мяне там клалі на асфальт тварам, і вся гэта ситуація адбывалася, у мяне ў вуху былі доўгія валасы, і тут у вуху быў навушнік, які перадаваў ўсё да хлопцаў у атэлі. І мы запісалі всю гэтую размову з імі, тое, як яны мяне кладуць на асфальт, і крычаць, да там у яго бронь, давайте, даставайце яго, там, ну і все гэта. Коротше, це були такі цікаві початки, які показали, що ну, якби буде що узгадувати і варто в цьому кірунку рушити далі. Z tego, co wiedzę, to jeszcze nie usio, ale do tego jeszcze dojdzie. Ja chcę zapytać prosto, bo po drodze była, z tego, co ja wiedzę, jeszcze druga kinoszkoła warszawska. To była później. Tak, ja pro to кажу, bo chcę ciebie zapytać. I tobie niejak ze szkołą jakby nie szancowała, jakby tym sensie. Ja liczę, że szancowała.
Я їх кидав, я їх кидав вельми хутка, і я лічу, що мені шанцевало вельми. Каб я там застався, то я думаю, що мені б не пошанцевало. Jasne, bo w niejakim interwiu ja mnie przeczytał, że to u ciebie, że to niejaki czas jakby była albo wojna ze szkoły, albo soprawna wojna na zdymkach. Альбо одно і другое. Якби пізніше я був у Варшавській кіношколі, і там якби все було круто. Але розумієш, якби я трапив туди, коли мені було 30 років, чи 29. Коли у мене вже за плечима було там великий бекграунд, не скажу, що досвіду, але пригодів, таких справжніх пригодів, яких я шукав, які мені були дорогі, які якби для цього я роблю те, що я роблю, а не для того, щоб мати диплом школьний. І коли я трапив у Варшавську кіношколу, оказалася така штука, що там був наш директор Матій Лісіцький, видатний фільмовець, але я не мог зрозуміти вогуле, про що мені, навіщо мені це. В сенсі, ми з ним сварилися про те, що він казав, але ти мусиш бути на лекціях, бо тут у нас тут нейка важна лекція. А я йому казав, але послухай, Матій, я їду війну здимати, мені війна важніша, я фільми здимаю, гляди, це фільми, я їх показую людям, якби, це мені важливо. А не нейка там лекція про то, там, про історію кіно. Я про історію кіно і думаю, там, в поїзді, в самоліті почитаю. І якби ми не домовились. Ми 2 роки з ним воювали, щось. Я виїжджав, я поїхав у Ірак. А, ні, я поїхав здимати турецко-курдійську війну. Ja wyczytał, czy ktoś siabro mnie kazał, że wy u Gety Kurdystan pojechali na zwyczajnej maszynie? Ні, це треба поділити, бо я зробив 3 фільми про 3 Курдистани. Курдійсько-турецька війна, Tak. пізніше війна з ISIS, курдійської пешмерги і ISIS у Іраку. І пізніше фільм, коли американські війська виходили з Сирії, війна поміж ФСО, це Free Syrian Army, така проксі, протурецька проксі одинка, сирійська, яка змагалася і з курдами, і з шамарами, і, в принципі, з військом Асада. Але з Асадом менше. Гэта былі 3 розныя вайны, і першая вайна гэта была наша проба моя і сябра майго Конрада, рэжысёра, з якімі гэта рабіў. Tak. Першая вайна, якую я разам з ім рабіў, бо да гэтага я працаваў з беларускімі рэжысёрамі. Konrad, z jakim ty często współpracowniczysz. Так. Ну, это мой партнер по бізнесе, Палак. мы робім шмат праектаў разам. Камерцыйных в асноўным, але таксама ваенных. І ми поїхали, у нас була така думка, що треба трапити у Сирію. Tak. Але ми не ведали, як туди трапити. І ми взяли просто бабла, кольки було, зняли все з карток і полетіли у Турцію. Із Турції сіли в автобус там в Стамбулі і поїхали на іракську межу. Але нешта там було, ніяка проблема, нас не пустили в Ірак, а праз турецкую межу трапіць у Сирію було вельми складана. Aha. І ми вернулися там до своїх сяброў у Турції, поразмовляли з ними, 3 дні пили, а може 5. І вони кажуть, слухайте, ви хотіли там поздимати війну, так у нас тут на сході Турції є війна. Там курди з турками воюють уже шмат годов, їдьте туди, от вам контакти, от мой брат, от мой сват, от мой кум. Пиздуйте. Тема прийшла на місце, так? Так. И мы поехали на усход Турции. Вёска называется Маздаги. Мы приезжаем уночі, які огні горять. И хлопцы сказали, что мы едем. И выходим с этого автобуса, и там с 10 неких хлопцев до нас. Кажуть, там Конрад, Сергій, там щось там починають до нас розмовляти по-турецьку, по-курдійську, а ніхто з них не розмовляє по-ангельську. Ніяк там Google Translate ми представилися, і вони кажуть, ну то давайте до нас. Знайшли ніяку там місцеву викладчицю ангельської, вона була нашим перекладчиком наступні 2 місяці, бо ми 2 місяці
жылі ва ўсходнім Курдыстане, ва ўсходняй частцы Турцыі, якая называецца Курдыстан. Месяц спачатку, пакуль нас войска не ўзяло ў палон, мы жылі ў Мазідагі. Пазней нас выкралі просто на вуліцы. Турэцкія вайскоўцы і завезлі в нейкі там... Была вельмі смешная гісторыя. Нас завезлі ў нейкі такі вайсковую частку. І так яны пробуюць з намі размаўляць, але ніхто не размаўляе па-ангельску. Ну, мы там таксама не размаўляем з імі, і так невядома, што рабіць. Яны нас пасадзілі, нейкага чакаюць. І я думаю, трэба хутка тэлефанаваць гэтай перакладчыцы. Так. Бо скажу ёй, каб схавала нашыя дыскі, бо ў нас да халеры было матэрыяла такого кампраметуючага. Няхай яна схавае нашыя дыскі, і тады, можа, нам удасца выкруціцца. Ну і так зрабіў, я тэлефаную да гэтай перакладчыцы, кажу, Набіле, схавай, калі ласка, нашыя дыскі, там шмат матэрыялу важнага. Гэтыя вайскоўцы так, штосьці мітусяцца вакол. Я з этой Набіле, з нашай перакладчыцай размаўляю, скончваю размову, адкладаю тэлефон, а сядзіць пасярэдзіне нейкі тып. Відаць, што нейкі такі самы высока пастаўлены з іх усіх. Я адкладаю тэлефон, і ён кажа: "So guys, what are you doing here?" Я апынулася, што ён выдатна размаўляў па-ангельску, але як не хацеў пра гэта казаць раней. Я думаю, Houston, we got problem. Ну, я яму кажу, што мы робім рэпартаж пра аслоў і горы. Ён кажа, як пра аслоў і горы? Так. Ён кажа, як пра аслоў і горы? Я кажу, глядзі, а ў нас быў адсняты цудоўны матэрыял з пратэстаў, вельмі цікавы, вельмі круты, дзе ледзь не згінулі разам з Конрадам, але прывезлі гэты матэрыял, і як вярталіся з пратэстаў, пратэсты былі ў Дыярбакіры. Дыярбакір — это сталіца Курдыстану турэцкага, і там 100 кіламетраў ад Дыярбакіру мы жылі. І мы вярталіся, па дарозе затрымаліся выдохнуць і паздымаць горы і аслоў, бо там да халеры аслоў у Турцыі, у гарах. Ну і нас здымалі там, я ведаю, што я зняў там паміж 15 і 20-25 кадраў, у меня будзе запасу перад тым, як дайсці да пратэстаў, паказваючы яму. Я ведаю, што ёсць нейкі буфер. Ну і я кажу, глядзі. І пачынаю яму паказваць аслоў і... Это не сериал, это не... Я заўжды, калі пролетае штосьці над галавой, то у мяне такое жаданне пачаць знімаць, бо альбо яно пачне страляць, альбо да яго хтосьці стрэліць, і я прапушчу кадр. Да гэта дойдзем яшчэ. Ну і я яму пачынаю паказваць аслы, горы. І я разумею, што збліжаемся да моманту, калі далей ужо паказваць нельга. І так, аслы, горы. І далей я просто выключаю пальцам, бо камера Sony была. Яна там з другого боку, там выключаю пальцем камеру і кажу, my battery is empty. Він каже, а ён хапае пілот ад телека і каже, так возьми гэтыя батареі. Я кажу, не, там спецыяльная батарея, яны скончыліся, все, мы больш не можам здымаць, і больш няма іншых батарей, так што все, не пакажу табе нічого. І ён штосьці там, а гэта быў такі вельмі інтэнсіўны час, калі курды сапраўды вельмі моцна напіралі на туркаў, і там была такая вялікія сер'ёзныя баі ішлі. Ён кажа, добра, хер з імі, давайте, адпускайце іх, нічога з іх не будзе. І нас адпусцілі, але пасля гэтага курды, якія далі нам дом, яны зразумелі, што мы гэта загроза для іх таксама. Бо калі нас узяло войска, то хутчэй за ўсё цяпер за намі будуць сачыць, і хутчэй за ўсё прыйдуць да іх таксама, бо яны ведаюць. Это маленькая вёска, там 1500 чалавек, можа, там і жыло, а можа і не. У любым выпадку, раней ці пазней мы наклічам бяду на іх, то бок яны кажуць, все, давайте, собирайте свае манаткі, мы вас вывозім нахер з горада. Мы так, добра, хер з ним, але фільм не скончаны. Так. Мы пераехалі ў другі горад, у Мардзін. Ну і яшчэ дзесьці там некалькі тыдняў здымалі пратэсты ў Дыярбакіры, нейкія там войны здымалі, нейкія страляніну здымалі, у выніку назбіралі матэрыялу.
І так паўстаў наш першы фільм, які называўся «Забароненыя песні Курдыстану». І на мой погляд, гэта быў першы і адзін з найлепшых фільмаў, якія мы дагэтуль знялі. Пазней было ўсё лепш і даражэй, але там была вельмі прыгожая гісторыя. Там і вельмі зразумелая для беларусаў, бо там была гісторія пра хлопца, які стварыў цэнтр культуры курдыйскай і рабіў у гэтым цэнтры культуры, хацеў зрабіць канцэрт курдыйскай музыкі. І гэты канцэрт курдыйскай музыкі для яго быў настолькі важны, што ён у прынцыпе быў гатовы ахвяраваць сваёй свабодаю, бо за гэты канцэрт яго маглі пасадзіць у турму і пасадзілі пазней зрэшты. І мне падаецца, што яна такая была вельмі багатая на эмоцыі гісторыя, але таксама вельмі блізкая для беларусаў, вельмі зразумелая, як можна змагацца і ахвяраваць сваім камфортам дзеля больш высокай ідэі. Ja rozumiem, a глянь, гэта ўвесь перыяд, гэта у большасці фільмы ці рэпартажы, якія найчасцей jakby właśnie kranаюць нейкі канфлікты і так далей. Майдан, Донбас, Сырія, Курдыстан і так далей. А ў гэтым перыядзе, прынамсі я не ведаю, у Беларусі ты нічога не здымаў. До 20-го года я не ездзіў у Беларусь здымаць, і на гэта было шмат прычынаў. Па-першае, я ведаў, што ў Беларусі вялікая колькасць дакументалістаў, якія могуць сядзець там месяцамі і здымаць нейкую тэму. А ў мяне ўсё ж такі была іншая. У мяне ўжо тады была фірма, якая працавала ў Варшаве. І мы займаліся таксама камерцыйнымі здымкамі. Мы рабілі вялікую колькасць, бо вайна гэта не адзіная тэма, якой я займаюся. Мы рабілі вялікую колькасць фільмаў з усялякіх тэрыторыяў, дзе складаныя здымкі, нейкія горы, балоты, нейкія там праекты падарожжа Манголіі, Казахстаны, Сібір расійская, там нейкія азіяцкія краіны. Серыялы дакументальныя былі ў цябе таксама? Серыялы дакументальныя, да халеры ўсяго. Так, ўсяго цяпер не прыгадаеш, але да халеры ўсяго здымаў, таму Беларусь уже не была ў такім прыярытэце. В сэнсе не тое, што мне там было нецікава. Я ведаў, што ёсць людзі, якія лепей гэта зробяць, але не шмат людзей, якія зробяць лепей, напрыклад, Сірію. То бок, ёсць такія натуральныя, которые зробяць лепей Сірію, але, напэўна, не з беларускіх фільмоўцаў. То бок, мне цікава было ў кірунку, у якім мала людзей працуе. Хтосьці там можа і працую ў тым кірунку, у якім я працую, але я ведаў, што там яшчэ такая непаханае поле, дзе можна там яшчэ ісці і працаваць, і штосьці там цікава. Акрамя гэтага, гэта ж такая, ведаеш, штука, што у ваеннай дакументалістыкі табе хочацца зрабіць штосьці такое, вот такія печаткі, вот печатка Донбас, печатка Ірак, печатка Сірія, печатка Афганістан. Okej, ale w 20 rodzie ty jednak wyraszył jechać u гэтую Białoruś. Калі гэта ты зразумеў, што і там драйв будзе? Я зразумеў, што там будзе драйв, калі... В сэнсе, я табе скажу, што я нават... Я не магу сказаць, што я быў упэўнены, што будзе драйв, але я разумеў, што гэта такі час пачынаецца, калі надсоўваюцца вялікія геапалітычныя змены ва ўсім свеце. І Беларусь – гэта вельмі важны элемент гэтых геапалітычных разгрывак. Беларусь, калі пачытаць там Бжезінскага альбо Кісінджера, то Беларусь, таксама як і Украіна, гэта той элемент, які надае Расіі вагу еўраазіятыцкай імперіі. І разуменне таго, што гэтыя геапалітычныя змены надыходзяць, падказвала мне пра тое, што Беларусь і Украіна будзе цэнтрам гэтых геапалітычных гульняў, а значыцца і войнаў таксама. Мне тады падавалася, што трэба абавязкова шукаць там аператара і пачаць працу, падрыхтоўку да вялікага фільму пра змены ў Беларусі.
Я знайшов аператора, ён быў і аператарам, і рэжысёрам фільма, цудоўны дакументаліст. У гэтай сітуацыі не варта казаць імёны, але цудоўны чалавек, які зрабіў значную частку фільма, які мы пазней выпусцілі пра беларускую рэвалюцыю. Я прыляцеў і зрабіў тое, што я умею добра. То бок все пратэсты, бойкі, нейкія там уцёкі ад паліцыі, ну, весь экшен, які там трэба было зрабіць. Сергей поехал на черговий екшен. Так. Ні, але серйозно, коли запитаюся. У тебе був перепинок, так? І як ти сприймаєш? Мені це цікаво, як ти пам'ятаєш ту Білорусь 20-го року? Слухай, я коли прилетел первый раз у Минск, я сказал, что все, я сюда переезжаю, купляю тут квартиру у Минску и перевожу сюда свою фирму. У меня была такая думка, серьезно тебе кажу. Я первый раз трапил у Минск после долгого перепинку і був просто закоханий у той ситуації, яку я бачив. Це подих ніякої вольності, яка надходила разом перед революцією, перед пробою революції. Мені подавалося, що вау. Але єдине, що я глядів на цю революцію, мені подавалося, що ця революція так само буде вельми брутальна. Я рихтувався до того, що буде брутально або ніяк. Бо, якби, глядячи на те, що я у інших країнах бачив, я ведав, що тут або будуть смерті, забойства, стріли і вельми радикальні зміни, або не буде ніяк, напевно, не мирним шляхом. І коли я прилетів на другий протест, ну, перший я поздимав, і пізніше я побачив другий, коли люди просто мирно прийшли і мирно сійшли, я вже розумів, що, в принципі, можна скончити тут працю і далее з этой революції нічого не буде. Хоча всі кричали, що зараз ми тут зробимо велику революцію, я вже розумів, що в принципі треба хутко скончувати фільм і на вихід. Я не хочу тепер тут умнічати і казати, що я все ведав і все було бачно, але для мене було видовочно. Я бачив Майдан і я бачив, якою ціною дається такого кшталту перемога. Бо я називаю гэта перамогай, і за гэту перамогу трэба плаціць. І, на жаль, альбо на шчасце, мне не заплацілі так шмат, як заплацілі украінцы, але і не выйгралі нічога, як вынік. Цяпер мы маем проста тыранію, якая замацавалася на наступныя доўгія гады. А ty Białorus, ty jakby dzienniczał u Młodym Froncie, to by pamieniał fotoaparat na automat? Nie. Я думаю, что фотоаппарат может больше, чем автомат. Я добре знайомий з автоматом і добре знайомий з апаратом. І лічу, що сила апарата нашмат більше, ніж автомата. Це у добрих руках, у руках чоловіка, який ведає, що з гэтым робити. Тому ні, я б не поміняв. І це не значить, що я не ведаю, як карыстацца з аўтамата. Пасля 10 гадоў падарожжаў па войнах ты шмат бачыш і шмат вучышся. Але камера для мяне, кажам не пра фотоапарат, пра камеру. Камера для мяне важнейшая, бо камера гэта сіла, якая з аднаго боку за яе можна заўжды схавацца. То бок ты вся ситуация, и ты глядишь праз камеру на яе, такі твой шелтер, твой не ведаю, шчыт, твоя супермоц, эта камера, якая, калі трэба, ты можешь просто аддзяліцца ад усіх. Не хочется з кім-ці размаўляць, мне трэба паздымаць, схаваўся. Разумею. А часам ты, ну, просто яна адкрывае дзверы, часам яна ратуе, сапраўды ратуе в некаторых сітуацыях. Я б не памяняў ніколі. Але гэта не значыць, што я не магу працаваць з тымі, хто мае аўтамат, бо я апошнія гады я працую ў асноўным. Спачатку я рабіў герояў, якія трапілі ў вайну выпадкова, а цяпер я больш і больш працую з войскам у такіх суперэкстрэмальных сітуацыях. Ёсць такія моманты, ты ўстаеш раніцаю, разам з
жаўнерамі, з якімі ты там уже 2 месяцы працуеш, альбо даўжэй. Ты прачынаешся раніцаю, накладаеш каску, вот это вот працэс, ты навушнікі, накладаеш камізэльку, ты адчуваеш сябе, як бы быў гладзіятарам, які зараз выйдзе на рынг, на якого ўсе будуць глядзець і будуць, ведаеш, яму... О, выжыў, не выжыў, а хуй с ним, не выжыў. Давайте наступнага. A poszli amal 2 rady, большасць часу ты проводишь в Украине, в strefie wojny. То бок апошнія дні перед вайной я сидзеў у Перу, і мне тэлефанавалі просто ўсе мае сябры, военные рэпарторы, у меня да халеры з розных куткоў света военных журналістаў, документалістаў, сябраў. И все телефоновали, кажут, ты уже в Украине? Я кажу, не, еще не, я в Перу. Ты уже в Украине? Не, я еще не. Ну и так вот тыдзень мы так переписывались, перетелефоновались с сябрамі моими. И уже хтосьці поехал, хтосьці только збирался. Ну и я прилетел с Перу. Ale tam tak sama zdymki, niejka praca była. Ну, там была такая документация. Я прилетел с Перу и думаю, и аккурат починається все, там уже хлопці вже на Донбасі кажуть, слухай, давай хутчэй, тут все починається, зараз з дня на день тут буде двіж, просто все пропустиш. Ну і я там покуль позбирався, покуль познаходив все, що мені потрібно було, перепакувався з одної поїздки в другу. І отрымлівається, що я собрався виїжджати, і уночі, я на наступний день міг уїхати, а вночі починаються обстріли України, летять ракети. Ну і я забрав ще одного журналіста з ТФП з собою, і ми погнали на Київ. Проїхали вельми на машині? Так, на машині. На моєму бусику, у мене є бусик Volkswagen T5. Худкий, 4х4, ідеальний для війни. И мы проезжаем эту мяжу, там все на выезд, мы на въезд, гоним до Киева, доезжаем на до выезд, ну так. Так, гоним до Киева, приезжаем у Киева, у нас там у Киеву перед палацом президентским еще кладуть тварами у асфальт, бо мы заблизко подъехали, а там повсюдно куча жаўнераў. Ну и мы так, куды тут, что тут робіць? Хтосьці хацеў, каб я рабіў ньюсы, я хацеў пачаць рабіць нейкую дакументальную тэму, але яшчэ не паспеў нават прыкінуць, якія тэмы ёсць даступныя. Ну і нас было дваіх, а трэці наш сябра быў у гэты момант на Донбасе. І ён там прабаваў выехаць з Донбасу, даехаць да нас, каб далучыцца і дзесьці там пад Киевам пачаць працаваць, бо мы ведалі, бо думалі, што вайна асноўная частка будзе на Донбасе, але пазней апынулася, што асноўная частка найважнейшая, это Ірпень, Буча, ну і ўсе гэтыя аколіцы. Ну і гэтаму нашаму сябру, які быў на Донбасе, удалося выехаць у бок Киева, яго трэба было адабраць у Белай церкві 70 кілометраў, ці там 80 ад Киева. Ну і мы едзем яго забіраць. Забіраем гэтага сябра, вяртаемся ў Киев і па дарозе чытаем ньюс, што у горадзе Васількоў, недалёка Киева, падстрэлены самалёт з расійскімі парашутістамі. Мы такія, о, ахуенна. Едем туды, поздымаем трупы парашютистов. Ну давай, а где это Васильков? Аккурат по дороге. Тут треба там свернуть с дороги там литерально несколько километров. Ну добре, ну то заезжаем, а аккурат некие полицейские машины ехали. Мы за ими заезжаем у городок Васильков. Там ідзе нейкі бой, все выбухвае, гарыць, страляюцца. Ну і мы так не даязджаючы до гэтага бою, там некалькі, там можа кіламетр, ці штосьці такое, затрымліваемся. І паліцыя затрымалась, бо яны не хацелі туды ў бок этой бою уехаць, і мы не хацелі туды ехаць. Ну і мы так затрымліваемся, паліцыя затрымалася і кудысьці паехала ў бок. А мы так, ну што рабіць? Трэба зразумець ввогуле, дзе мы знаходзімся і што тут адбываецца. Мы выходзім, пакідаем аўто, выходзім з аўта і раптам з цемры выходзіць там, не ведаю, з 10 тыпоў. Ну яны кажуць, а вы хто? Мы там, што мы там журналісты польскага тэлебачання, прыехалі здымаць кіно. Ну все, понятно, давай, пакой іх.
Ну і карацей, нас садять спочатку натуральна распранаюць да трусоў, выцягваюць усе рэчы з аўта, каб знайсці на нейкія маячкі ці адзнакі таго, што мы з расійскіх спецслужбаў. Бо яны былі перакананыя, што мы з Ясна. Расіі. І там быў адзін такі найбольш буйны хлопец, ён кажа: "Не, все, цяпер мы тут атрымаем просто орден і медаль. Мы тут шпіёнаў злавілі". Ну і садзяць нас в падвал. Мы ноч там проводим, раніцай приезжают СБУ, кажут: "Хлопцы охуенные, отпускай". Ну и нас выпускают. Так. Мы с этими всеми речами, что яны затрымали. Натурально, что по дороге еще... Ну, ладно. Мы с этими всеми речами, что яны вытягнули с машины, идем у бок, где мела стоять машина, а машины нема. Я вертаюсь и кажу: "Хлопцы, а где машину сховали?" Яны кажуть: "А якую машину?" Я кажу: "Ну, нашу машину". Я кажу: "Не ведаем". Але слухайте, вас учора затрымаў хлопец, і ён пазней яшчэ іншых затрымаў і стрэльнуў да гэтых іншых хлапцоў з гранатніка. Не патрапіў да іх, але яны яго паламалі моцна. Ён цяпер в рэанімацыі. Едзьце да яго, ён зараз вам паможа. Мы прыязджаем, хлопец паламаны ўвесь. Кажу: "Дзе моя машина?" Ён кажа: "Не ведаю". Ну добра, мы там паразмаўлялі, нема. Ну добра, едзем в паліцыю. Паліцыя кажа: "Мальчики, вы кто такие? Идите нахуй отсюда. У нас война, что вы тут хотите?" Ну и, короче, высылают нас далее. И мы так вот ходим, 3 журналиста по городе Васильков. Ходим, шукаем машину. Их кто-то стырил. Ходили. Подходит до нас один з тероборони хлопець і каже: "Слухайте, уночі тут буде черговий бой, вельми серйозний. Тут побач аэродром военный. Все, давайте отсюда, уезжайте". Ну и мы там телефонуем до наших сяброў з польського телебачення, вони по нас приїжджають, вивозять нас у інший город. Ну, але натурально контакти я покинув этим хлопцям з тероборони. І їх командир, їх вельми чоловік добрий, якого я вельми поважаю тепер, він каже, Сергій Бірюков, каже: "Не хвалюйся, машину знойдем, отпочивайте, все будет добре". Я думаю: "Да, я тебе не верю. Тут война у вас, нам полиция уже сказала, як ви її знайдете". Ну, ми їдемо там в інший город, 3 дні там чекаємо розвиття подій, і на 3-й або 4-й день телефонує Сергій Бірюков і каже: "Вуаля, машина є, приїжджай". Да ну нафиг, я не так здивився, що її скрали, як здивився, що її знайшли. Мы едем назад у этой Василькова, приезжаем до этой машины. Я гляжу, у меня польские номеры, я гляжу, а на моей машине украинские номеры. Я думаю: "О, цікаво". Якби далеко не поеду, бо там повсюдно чекпоинты, польские документы, украинские номеры, ну, что-то тут не сходится. Ну, добре, иду опять до этого командира, кажу: "Слухайте, тут такая ситуация, не можем ехать". Он каже: "Блядь, что теперь?" Я кажу: "Ну, нема номеров, украинские номеры". Он каже: "Давай, я приведу того чувака, которого мы зловили, который скрав твою тачку. Може, він тобі скаже, де номери". Вони приводять, а вони до этого кинули обвестку у Facebook, где этот хлопец вибачається за те, що у польської команди фільмової скрав машину. І гэты хлопец пайшоў дадому. Мама яго сказала яму: "Саша, я ведаю, што ты скраў машину у паляку, ідзі павесься". Это Саша прийшов до мене, вибачився і каже: "Я не можу пойти додому, мене там мама не хоче бачити, я буду тобі допомагати". А он просто что, вот так собі скрав? Так, просто собі скрав, так, і сховав у себе у гаражі. Але хтось там бачив з цієї тероборони і сказав комусь, і так її знайшли. Так. Я кажу: "А що я з тобою буду робити?" Він каже: "Ну, не ведаю, буду тобі штативи носити, там щось". Ну і коротше, праз 2 тижні я відчував себе просто як Санчо Панса і Дон Кіхот. Видиш, коли за тобою ходить такий чувачок і носить твої штативи. Мені це абсолютно не було потрібно, я навіть штативу там не вживав. Але покольки він був, ну, хай носить хоч щось. Ну, така смішна ситуація. Але до чого я гэта веду? Ага. Самае важнае у працы дакументаліста, военнага дакументаліста, гэта доступ да тэмы. Нема важнейш. Фізічная форма – это
один і два доступ до теми. Бо там є вельми шмат обмежувань, різних обмежувань. Це обмежування натурально викликане справами безпеки, справами, ну, некої там, ну, передусім безпеки, добре, не без медалей. І, якби, атрымалася так, што дзякуючы таму, што гэтую машыну скралі, Так. дзякуючы таму, што ім было вельмі глупа за тое, што машына. Гэта, якби, яе скраў не чалавек з тэрабароны, але у момант, калі нас тэрабарона затрымала. І, якби, яны адчувалі адказнасць сваю і адчувалі нейкае пачуцце віны было. І яны кажуць, ну, то, слухай, як не маеш нумароў, як не можаш паехаць нікуды, то аставайся, будзеш тут жыць, дамо табе нумар у гатэлі, кіроўца з машынай, будзеш тут проста рабіць кіно. І ты застаўся. Што хочаш, то і рабі. Я кажу, все можна здымаць? Яны кажуць, што хочаш. І я проста в гэты момант маё дакументалісцкае сэрца кажа, все, это тое, што мне трэба. І я застаўся і наладзіў там цэнтр гуманітарнай дапамогі для Ірпеня і Бучы. Туды з'язджаліся да халеры розных валантэраў з розных куткоў Польшы. Яны прывозілі ў Васількоў гуманітарную дапамогу, мы яе развозілі далей па Ірпені і Бучы. Адтуль жа быў такі хаб, дзе тыя аўты, якія прыязджалі з гуманітарнай дапамогай, мы да іх укладалі матрасы і абагревалкі і высылалі дзяцей у Польшу. То бок там пачалася сапраўды вельмі інтэнсіўная праца. І я займаўся і працай па гуманітарнай дапамозе ў горадзе Васількове і некалькімі дакументальнымі фільмамі, і некімі там пачаў дапамагаць журналістам, якія прыязджалі у Васількоў, бо там шмат усяго адбывалася і трэба было з імі хутка па-ангельску штосьці там распавесці, правесці па нейкіх там найбольш яскравых момантах рэгіёну. І так вось я застаўся. Я разумею тое, што бачу на твоім інстаграмі, ты там свой. Я там бачу, ты там просто на фронте, можна так сказати. На фронті, але якби я по-ранейшому... І ти що здимаєш? Я бачу, ти можеш просто що з ними, з цими українськими солдатами, якби, відомо, ну, робити? Якби, з одного боку, вони мають, в сенсі, для їх завжди пагроза для їх – це тое, што хтосьці здыме і адразу пакажа лакацыю, напрыклад. Так. Але я здымаю праекты, якія будуць паказаныя праз год, 2, 3, 5. Гэта усе праекты, над якімі я працую. Яны гэта разумеюць. Гэта праекты, так. А ведаеш, чаму пытаюся? Бо нейкі час таму я з табой размаўляў, што ты сядзіш на Украіне. Я цябе пытаўся ў нашай прыватнай размове. Я кажу, што, слухай, ну ты там сядзіш так доўга на Украіне, а там ёсць і беларускія добраахвотнікі полк Каліноўскага і так далей. А ты мне сказал такую одну цікаву рэч, пра якую я цябе менавіта запытаюся, што з беларусамі вельмі цяжка працаваць. Я сам пераканаўся, бо калі я быў год таму ў палку Каліноўскага, аказалася, што там ніхто не хоча, каб яго здымаць, а нават не хочуць, каб голас яго пісаць. Гэта проста, я быў у шоку проста. Так, ну бо натуральна, што гэта пагроза для сем'яў беларускіх добраахвотнікаў, а я здымаю в асноўным украінскіх альбо міжнародных добраахвотнікаў, якія не абмежаваныя нейкім там, ну, натуральна здараюцца людзі, якія кажуць, я не хачу, каб мяне паказвалі, але гэта хутчэй нейкія выняткі з гісторыі, чым заканамернасць нейкая. То бок в большасці я працую з украінскім войскам, якое вельмі добра ставіцца да таго, што я раблю, бо яны ведаюць, што я не публікую нічога, і мы заўжды ўзгадняем ўсё, што можна публікаваць. Я не публікую нічога, што можа здрадзіць нейкія месцы, нейкія лакацыі. Яны ведаюць, што я не раблю ньюсаў, якія там выйдуць праз 2, 3, 5 дзён і пакажуць іх месцы дыслакацыяй. Тое, што я паказваю ў сваіх сошыял-медыя, на маём інстаграме, напрыклад, то гэта рэчы альбо яны не распазнавальныя для вышуківарак,
альбо яны ўжо з такім спазненнем публікуюцца, што ў прынцыпе іх можна публікаваць. Я правёў там вельмі доўгі час. Мы жылі ў лесе, у прынцыпе всю зіму я правёў мінулую, не пазмінулую. У лесе под Кременной. Это пазіцыі, якія былі пазней украінскае войска страціла. А мы жылі ў такім проста ў землянках. Такая вот класіка, супер прыгожая для дакументальнага кіно, просто лепшае, што магло здарыцца. Бо там у горадзе заўжды больш складана працаваць, а ў лесе вельмі прыгожа працаваць. Бо ну, ты, в прынцыпе, увесь час некім такім шэлтары знаходзішся. То бок дрэвы цябе абараняюць ад дронаў і ад снарядаў нейкіх, якія прилятаюць. Натуральна, ты ўвесь час і так пад абстрэламі, але ў цябе ёсць нейкая там магчымасць перасоўвацца. Паколькі ў цябе ёсць магчымасць, то у жаўнераў ёсць. І там увесь час нейкія там будаванні нейкіх, а тут яны туалет будуюць, а тут нейкі чарговую землянку, а тут акопы будуюць, а тут нейкія абстрэлы. Там было вельмі шмат Ты жывеш з імі толькі здымаеш, ці таксама з ім спрацоўнічаеш, дапамагаеш? Я не ангажуюся ў нейкую вайсковую дзейнасць, я ангажуюся толькі у гуманітарную дапамогу на такім узроўні, на якім магу сабе дазволіць гэта. Але я стараюся абмяжоўваць сваю працу да нейкай такой журналісцкай работы, дакументалісцкай работы. Так, слухай, не выходзіць з таго якби ваеннага перыяду паўстала пару меншых дакументальных праектаў, але ведаеш, што проста ты рыхтуеш такі адзін свой якби найбольш аўтарскі фільм, якби, ну, агульна кажучы, пра падзеі, пра вайну ва Ўкраіне, так? Ты паказваў мне трэйлер, вельмі крута гэта выглядае. Я думаю, што зараз, напэўна, яго тут можа і таксама пакажам. Але ў кожным выпадку раскажы крыху пра гэты праект. Ты сказаў, што тытул, які гэты тытул гэтага фільма будзе? Па-польску гэта «Едзем дадому», па-ангельску «Heading Home». Едзем да хаты, так? Гэта гісторыя хлопца, які спачатку быў адным з заснавальнікаў медычнага цэнтру, пазней там ездзіў па Украіне, дапамагаў, і гэтая вайна яго зацягвала, ён спрабаваў быць здалёк ад яе, трохі дапамагаць, але трымаць нейкі баланс. Пазней да яго прыязджае сям'я, і ўвогуле ён расплываецца ў ролі мужа і бацькі, і так пачынае здавацца, што ўжо ўсе пайшлі на вайну, а ён тут застаўся, бо ён выбраў сабе камфорт. Але пазней, чым далей ты глядзіш на гэта, тым больш ты разумееш, што гэта вайна, і яна дзесьці там жыве ў ім, і ў выніку ён высылае сваю сям'ю у Нямецчыну, ідзе на курс маладога байца, праходзіць гэты курс, ідзе ў войска, і вайна зацягвае яго вельмі моцна, вельмі глыбока. І вось усе гэтыя этапы ад першых яго выездаў на вайну, ад яго палігона і вучобы, праз все гэтыя бучы, ірпені, праз розныя там гісторыі з развітаннем з яго укаханай дачушкай, праз слёзы там на вакзале, і да яго такіх сапраўды такіх прафесійных выездаў на вайну, дзе ён уже адчуваецца, што ён ператварыўся ў сапраўднага, вельмі жорсткага жаўнера, які ведае, што ён хоча, ведае, для чаго ён гэта робіць, ведае, да чаго імкнецца. Вось гэта ўсё ёсць у фільме. Крышку інша тэма, але ты яшчэ з таго, што віды вегетарыянец. Як у акопе сядзець вегетарыянцу, скажы мне? Я не уявляю. Тяжкая пригода. Вегетарианство – это мое самое дзіўнае рашэнне майго жыцця. І з аднаго боку я не магу ўжо адмовіцца, так прызвычаюся, і мне вельмі камфартова з гэтым жыць. А з другого боку я разумею, што пры той колькасці падарожжаў, якія я ўвогуле перажыў за сваё жыццё, гэта заўжды была хутчэй праблема, чым палягчэнне. І на вайне гэта заўжды праблема, гэта заўжды вельмі вялікая праблема. Я памятаю, мы ў Сірыі калісьці нас запрасіў такі шэйх шамарскага племя, вялікага племені, на абед да сябе, там 100 чалавек, і нас запрасілі акурат да талеркі, з якой ён еў, бо там велізарныя талеркі такія, і прыносяць там вялікую колькасць рысу,
на версии кавалки верблюда. Такие толстые кавалки верблюда, и это все так лежит, там разливается под рысе. И это шейх Шамаров бере так кавалок рису, позднее бере кавалок тлушчу этого от верблюда, робить такую кульку, такого померу штости, и кидає до тебе. И я тогда тлумачу кажу, что это? Ja bym nie... А он каже, ну это с рук, это боул с рук шейха, ты мусишь это съесть. Я кажу, я вегетарианец, скажи ему, что я это есть не буду. Он каже, я не буду ему это казать, бо он зараз разлуется. Я кажу, кажи ему. Мы так посварились с перекладчиком. И он сказал, и он каже, это шейх каже, вегетарианец, цікаво. Що ти за істота така? Але у нас, у нашем племени, лічыцца, што калі жаўнер есть курицу, то ён будзе таксама глупы і баязлівы, як курица. А ты не есі мяса, у тебе там нейкі свой забабон. Ну добра, я в прынцыпе магу гэта неяк там зразумець і там штосьці крыкнуў сваім служкам, яны прынеслі нам цукіні згнілую нейкую, там 3 папрыкі і памідор. І такі, о, дякую. І там рабілі выгляд, што мы яму гэтую папрыку, памідоры, і так абышлося. Агулам, ну, гэта складана быць вегетарыянцам. На вайне... Сергей, ty rodem z Baranowicz. Baranowicz, ja ведаю пару киношников. Сергей Ложница, Андрей Кучила, Алексей Пауян, ну и, конечно, ты. Команда не кепская, так скажу. Так, згаджаюся. Хлопців з Барановичів, так? Ну, а так серйозно, слухай, як думаєш, просто є ще шанс, що ти приїдеш у Білорусь зняти нейкі фільм? Слухай, шанец ёсць, я на гэта спадзяюся, я ведаю, што калісьці гэтыя перамены надыйдуць. Я хацеў бы, каб мой наступны прыезд у Беларусь быў не ў маіх прафесійных абавязках. Значить, без драйва. Без драйва. Альбо... Бо я таксама, я казаў, што я шмат таксама здымаў камерцыйных праектаў, якія былі падарожжамі рознага тыпу, нейкімі цікавымі, вельмі схаванымі куткамі гэтага свету. Я лічу, што Беларусь таксама мае такія месцы. Я думаю, што яна можа быць для мяне, для маіх праектаў цікавая вось у такім кантэксце, не толькі вось рэвалюцыя альбо нейкія там геапалітычныя змены. Я спадзяюся, што калі я штосьці буду там здымаць, я буду гэта здымаць акурат в такім кантэксце нейкіх цікавых прыгожых месцаў, нейкіх гісторый пра традыцыю, гісторый пра Можна рабіць польска-беларускія праекты? Можна рабіць польска-беларускія праекты. Можа быць па-рознаму, ведаю, што гэта не будзе хутка, але спадзяюся, што гэта калісьці надыдзе.